Вітаю ўсіх, хто гэтым нядзельным вечарам далучыўся да майго эфіру. Вітаю адразу пана Ікса і Дар'ю Кірі у чаціку. Ось, далучайцеся. Навінаў насамрэч не так шмат адбывалася такіх, каб было што абмеркаваць, але ёсць досыць цікавыя, смешныя і тыя, якія ў далейшым, напэўна, будуць штосьці вырашаць і на штосьці ўплываць у гэтым свеце, скажем так. Ну, не забываем, конечно, про ось гэту подказочку ў выглядзе чырвонага бягучага радку. Не забываем там праціскаць падабайчкі і гэтак далей, там распаўсюджваць гэта відэа максімальна. Ну, ось, каб людзі далучаліся, было больш інтэрактыву. Ну і тым больш цікавыя размовы будуць атрымлівацца. Так, ну, пачнем, там, здаецца, першай навіной стаяў візіт Блінкена у Кітай. Сустрэча там была і з прэм'ер-міністрам Кітаю, і з Сі Цзіньпінем непасрэдна. Блінкен, калі хто не ведае, я сам, в прынцыпе, то не ведаю, але так прыкладна уяўляю, што гэта прадстаўнік парламенту Злучаных Штатаў Амерыкі. Такі, як яго, прэм'ер-міністр. Хаця, напэўна, у Сполучаных Штатах там няма такой пасады прэм'ер-міністра. Ось, але, ну, каб было зразумела, такую роль ён выконвае. То бишь, это другі чалавек у Сполучаных Штатах у палітычным пляне. Ось. І ён наведваў Кітай, пры тым, што апошнім часам шмат чамусьці ўсіх палітычных дзеячоў вырашылі панаведваць Кітай. Мы памятаем, што там і Шольц быў у Кітаю, і Макрон быў у Кітаю, і Лаўроў да гэтага таксама быў у Кітаю. Пуцін плануе паехаць таксама ў Кітай дзесь у траўні, там намешаны яго на візіт. І па тэлефоне нават Сі Цзіньпінь з Байденам стэлефаноўваўся, таксама гэта ўзгадаем. Ну, карацей, усе пачалі спрабаваць неяк уплываць на Кітай, таму што Кітай досыць сур'ёзны не толькі палітычны гравец зараз на палітычнай арэне, але і эканамічны, таму што вельмі шмат чаго завязана менавіта на Кітае. Ось, напрыклад, наколькі я ведаю, што некаторыя карысныя выкапні з тэрыторыі Кітаю вывозіць немагчыма. Ось, але без гэтых карысных выкапняў там немагчыма наладжваць вытворчасць там нейкіх мікрапрацэсараў, мікрачыпаў, я дакладна там не ведаю, што там як гэта з гэтага называецца, там крыху не мая спецыфіка. Але без гэтых карысных выкапняў, без гэтых там матэрыялаў, якія здабываюцца на тэрыторыі Кітаю, гэтага рабіць немагчыма. І менавіта таму большасць вытворчых гэтых фабрыкаў, заводаў і гэтак далей, якія займаюцца электронікай і так далей, яны знаходзяцца і будуюцца менавіта на тэрыторыі Кітаю. Папросту таму, што там заканадаўствам забаронена гэтыя карысныя выкапні адтуль вывозіць. Вось, пан Ікс піша, што там вони, мабуть, хочуць, щоб Китай впливав на Рашку і не тільки. Ну, хутчэй за ўсё яны хочуць, каб ён перастаў уплываць на Рашку, ось, таму што, па-першае, Кітай займае такую пазіцыю, скажем так, пазіцыю, якая грунтуецца тым, што яны бяруць свае, скажем так, не навіны, а свае падставы для сваіх палітычных заяў з расійскіх навінаў. Яны паглядзелі там расійскія навіны, у расійскіх навінаў сказалі, што там ва ўкраіне неонацысты, якія гатуюць напад на ўкраіну. І сыходзячы з гэтага, Кітай робіць сваю заяву, што ось Расія там пачала спецыяльную сваю ваенную аперацыю, таму што ось там гатуецца напад на Расію на ўкраіне. Гэтага, в прынцыпе, дастаткова, ніхто гэта аправергаць не збіраецца, і не бачыў я тых, хто б там спрабаваў Кітаю даказаць штосьці зваротняе. Ну, я мав на увазі, що Путін пішов на поступки. А Путіна та нема тої шляхов
У перамовах у тых же самых, ну, я не бачу, каб па-першае, я не бачу, каб Украіна хацела дамаўляцца з Пуцінам. Бо Украіне украінскаму боку зараз адзінае, аб чым можна дамаўляцца з Пуцінам, гэта ну гэта пра капітуляцыю Пуціна, пра капітуляцыю Расіі. Ніякія іншыя расклады зараз, я ўпэўнены, абмяркоўвацца не будуць. Бо і той же самы Зеленскі досыць так чётка даў зразумець, што ніякіх дамоўленасцяў, абменаў, зупынення вагню ў абмен на тэрыторыі Украіну не цікавіць. І маё ўласнае меркаванне, што гэта правільнае рашэнне. Таму што, як той же самы Зеленскі, мне падабалася яго гэтае выказванне, што на акупаваных тэрыторыях, якія ў свой час яшчэ ўдзельнічалі ў выбарах прэзідэнта, калі там у 19-м, здаецца, былі выбары ў Украіне, ось, яны абіралі сабе прэзідэнта. Па сутнасці, яны абіралі сабе кіраўніка дзяржавы, умоўна кажучы, ну, калі там замяніць слова, абіралі сабе менеджера. Той, хто будзе кіраваць і прымаць адпаведныя рашэнні. То бишь, яны паклалі на яго адпавядальнасць за тыя дзеі, якія будуць адбывацца на тэрыторыі, на якой яны знаходзяцца. Зараз гэтая тэрыторыя акупаваная, але гэта не азначае, што адказнасць за гэтыя тэрыторыі і гэтых людзей, якія абіралі Зеленскага, што яна зараз недзе знікла. Яна засталася там жа. Гэтыя людзі, мабыць, там не ўсе, зразумела, але сваёй большасцю яны спадзяюцца на тое, што Зеленскі, як прэзідэнт краіны, якому яны даверылі кіраўніцтва краіны, вырашыць іхнія пытанні з тым, што яны часова зараз акупаваныя. Таму я сумняваюся вельмі, што там нават Кітай зможа паўплываць на тое, што Расія або Пуцін, ну, што, в прынцыпе, знак раўно можам паставіць, бліжэйшым часам там неяк дамовіцца, што хтосьці з іх пойдзе там нейкія поступкі. Так, ну ми це розуміємо, але якщо Китай і США дойдуть до консенсусу по війні, вони можуть на нас і рашку жорстко давити, щоб ми сідали за стіл. Ну, тиснуть можна, робити можна все, що завгодно, і тиснуть можна все, що завгодно, і безмежно можна виказувати свою занепокоєність той ці іншій ситуації. І гэтак далей, але гэта не азначае, што гэта здзейсніцца. Зразумела, калі знойдуць пэўныя дамоўленасці Спалучаныя Штаты і Кітай, Украіна можа стаць такім предметам для торгу, дзе будуць вымушаць Украіну чымсьці ахвяраваць. Ну, у выпадку Украіны гэта толькі тэрыторыі, якія акупаваныя. Але украінскі бок таксама досыць жорстка даў зразумець, што ніякіх поступак у плане тэрыторый і тэрытарыяльнай цэласнасці сваёй краіны яны зазнаваць не будуць. Ну і па сутнасці, нават калі там і будуць нейкія дамоўленасці, пра якія я вельмі сумняваюся, што яны будуць, партызанскія рухі ніхто не адмяняў. І я перакананы, яны будуць працягвацца, нават калі гэты такі неверагодны сцэнар адбудзецца. З іншага боку, Кітай досыць уплывовы у плане эканамічным, таму што, па-першае, вытворчасць шмат якіх прадпрыемстваў, у тым ліку буйных, у тым ліку амерыканскіх, знаходзіцца на тэрыторыі Кітаю. Так, зараз апошнім часам там праз усялякія санкцыі і патрабаванні яшчэ ў свой час Трампа, які, дарэчы, вельмі і вельмі не любіць Кітай, ён вельмі антыкітайскі, то бишь ён гатовы, ён хутчэй праштоўхне ў лідары камуністычных, калі можна так сказаць, заменім камуністычных на краінаў сацыялістычнага паходжання. Ён хутчэй будзе прапіхваць туды на першае месца Расію, але ніяк не Кітай.
Ось тому і там ще є санкції, які приймалися під час Трампа, вымушалі амерыканскія прадпрыемствы рэлакаваць свае, скажем так, прамысловыя магутнасці з Кітаю ў іншыя краіны. У гэтым пляне досыць выйграла Індыя, напрыклад, таму што некаторыя прадпрыемствы перамясцілі туды сваю вытворчасць, таму што, па-першае, дзешовая працоўная тая ж працоўная сіла, там няма ніякіх, скажем так, вялікіх такіх адказнасцяў у пляне таго, што прафсаюзаў там няма усялякіх, якія там патрабуюць там 8-гадзінны працоўны час, гэтыя як іх ой, выскочыла з галавы. Сплату, карацей, усялякіх сацыяльных пакетаў датычна там хваробаў і гэтак далей. І там людзі гатовыя па 12 па 18 гадзінаў там сядзець за гэтымі станкамі і там клепаць гэтыя там чыпы або там штосьці іншае. Карацей, гатовы працаваць за капейкі будзе-які час. Таму ў гэтым пляне Індыя досыць зручная. Ось, і ў гэтым пляне Кітай крыху згубіў, калі уводзіліся санкцыі. І да таго ж зараз Байден таксама праштаўхоўвае яшчэ адзін пакет санкцыяў менавіта супраць Кітаю. Скажем так, адной з частак гэтага ўсяго з'яўляецца і тыя ж самыя размовы пра той же самы TikTok, які належыць кітайскай кампаніі, але там, калі не памыляюся, 6 месяцаў ці 9 далі гэтай кампаніі, каб яны прадалі сваю долю ў гэтай кампаніі ў TikTok, прадалі іншай кампаніі, спасылаючыся на то, што як бы ёсць бяспека, небяспека, за якую быццам бы хвалююцца амерыканскія ўлады, што асабістыя дадзеныя амерыканскіх карыстальнікаў соцмерэжы TikTok патрапляюць да кітайскага кіраўніцтва, дзе яно выкарыстоўваецца не так, як хацелася б амерыканскаму кіраўніцтву, скажем так, умоўна, падзелім гэта такім чынам. Ось, таму зараз намагаюць ціснуць на кіраўнікоў TikTok, каб яны прадалі сваю кампанію, тыя ў свой час там падаюць нейкія суды, заяўляючы, што там яны неверагодную колькасць грашэй уклалі ў бяспеку, што там немагчыма гэта ўсё адсачыць, і ніхто гэтымі дадзенымі не карыстаецца, і ні ў якія кітайскія там спецслужбы гэтыя дадзеныя амерыканскіх менавіта карыстальнікаў TikTok не патрапляюць. Так, в Індії дешева робоча сила, чим в Китаї. Накачаючи Індію, потім з нею почнуться проблеми. Ну, сумніваюся, Індія така країна, де яны не імкнуліся ніколі да нейкага такога, як Кітай, напрыклад, сусветнага лідарства. Яны вырашаюць свае лакальныя праблемы, там у іх там мяжа з Пакістанам спрэчная нейкая там ёсць. Ну, іх не цікавіць, скажу так, сусветныя валадарыні, як гэта, мабыць, цікавіць той же Кітай. Так, ну, TikTok треба закрити, і він веде до того, що люди деградують. Ну, ступень деградації, мабуть, ёсць, тому що, ну, я як карыстальнік TikTok, ну, некаторыя віды, ну, я абмежваю сваю скажем так, сваё спажыванне TikTok, бо я разумею, што я хочу бачыць у TikTok, што я не хочу бачыць у TikTok. Я, напрыклад, не хочу бачыць у TikTok, як там дзяўчаты, напрыклад, там просто скачуць. Бо, ну, мне гэта не цікава. Мне не цікава глядзець, як там дзяўчаты там трасуць сваімі часткамі целаў, просто там, каб нейкіх праглядаў набраць. Уласна, мне гэта не зразумела. Ось. Ну і там всялякія такія, калі можна так назваць, дэграданцкія відэа таксама мяне не цікавяць. Але пры гэтым я не выключаю, што там ёсць цікавая інфармацыя, якая можа быць карысная. Так, з TikTokом там не все так чисто. Спочатку я його хотів купити Amazon і Meta, але вони
відмовились. І саме тоді сенатори, які мають зв'язки з Мета, почали розгляд про блокування і придумали таке. Ну, мабуть, і так, але сутнасць у тым, што вымагаюць, скажем так, гэтую кітайскую кампанію, якая валодае правамі на TikTok, гэтых правоў пазбавіцца максімальна. Ось, пры гэтым і Кітай, і Спалучаныя Штаты, яны маюць чым ціснуць адзін на аднаго. У Китая не так шмат рычагоў, напрыклад, гэта, ну, там хутчэй за ўсё толькі адзін рычаг, гэта дапамога Расіі. Таму што Кітай, хай там і не там, адкрыта, але перадае пэўную частку свайго азброення Расіі. Ось, і гэта, па сутнасці, адзінае, чым Кітай можа ціснуць на Спалучаныя Штаты. Таму што Кітай все ж таки залежны ад заходняга рынку, бо большасць тых жа кітайскіх тавараў экспартуецца менавіта ў Злучаныя Штаты Амерыкі, бо это асноўны такі, як это, патрабіцель, это няма ў беларускім, спажывач. О, я сказаў, асноўны спажывач кітайскіх тавараў гэта Спалучаныя Штаты Амерыкі, як не дзіўна. Ось, бо і таму Кітаю губляць гэты рынок у выпадку уведзення якіх-небудзь санкцыяў вельмі не хацелася. Напрыклад, на гэтым ці на мінулым тыдні там на Ісландыі быў эфір, і там пану Петрову прывезлі з Белага дому кепку. Кепку там White House, там з лейбачкай гэтай. І потым хтосьці прапанаваў паглядзець, дзе яна была выраблена, і дзе б яна была выраблена у Кітаі. На там лейбачке, якая там была з внутренняга боку, было написано, што Made in China. Таму як бы заходні рынок для Кітаю вельмі важны. Таму што тая ж Расія, напрыклад, ну, ніяк пры ўсім жаданні, пры ўсёй колькасці насельніцтва, ну, і насельніцтва там паменшым у Сполучаных Штатах, яны не зможуць перакрыць гэты рынок. Нават калі там раптоўна перанакіраваць ўсё з Кітаю, напрыклад, на Расію, па-першае, там і спажывача не так шмат, і ўзровень тых жа доходаў гэтых самых спажывачоў не такі вялікі. Таму замяніць амерыканскі рынок і, ну, скажем так, заходні рынок расійскім рынкам, так, пэўную частку, канешне ж, Кітаю атрымаецца закрыць, але у поўнай меры Кітай больш страціць ад гэтага, чым прыдбае. В TikTok цікавий алгоритм, я заблокував російську мову і вона не показується, а в YouTube постійно показує навіть при тому, що постійно жалуюсь. Мені так подарунок з Франції привезли, теж було вироблено в Китаї. Ну, досить шмат усього, чим ми користаємося, на що ми попросту не звертаємо уваги, яно вироблено у Китаї. Там, ось, я, наприклад, сьогодні ось набив такий, як він називається, пензлик, такий гумовий пензлик, каб алею по пательні розмазувати. І я переконаний, що він зроблений у Китаї. Вось гэты гумовый гэты пензлик, я перакананы, што я его тут набыў нейкай там Еве, ці як там гэтая крама называецца. Вось, і гэты гумовы пензлик зроблены ў Кітаі, я больш чым перакананы. Вось, таму, а калі вось проста задацца мэтай там і пачаць глядзець, што адкуль, там ліхтарыкі, там пульты ад тэлевізараў, той же манітор, ось які стаіць там тэлевізар Philips, той же ось. Я перакананы, таксама палова всяго гэтага ўсё будзе кітайскае. Ну, там, ну, што бачу на стале, там ось маркеры, я перакананы, таксама кітайскі. Тэлефон дакладна кітайскі, у мяне Дугі V30, гэта кітайскі бренд. То бишь, ну, досить шмат тавараў, яны кітайскія. Ну, прынамсі, зборка кітайская. Ось, таму губляць заходні рынок Кітаю вельмі б не хацелася.
А ў выніку, што калі санкцыі, якія там праштоўхвае зараз Байден, будуць прынятыя, Кітай страціць вельмі шмат, і хутчэй за ўсё пра гэта і спрабавалі дамаўляцца. Так на афіцыйным узроўні ўсё прагучала, што кожны з бакоў выказаў сваю пазіцыю, што вось там Спалучаныя Штаты лічаць, што там Кітай не павінен дапамагаць Расіі у якасці ваеннай дапамогі, таму што там Расія напала на Ўкраіну. Кітай выказаў, што вось там ва ўкраіне неанацысты хочуць разваліць Расію, а НАТО ім у гэтым дапамагае, пасылаюць туды сваю зброю. Ось, і так выйшлі, як гэтыя як байцоўскія пеўні выйшлі, там грывай сваёй патрэслі, і ўсё, і разышліся. А што там адбывалася у нейкіх кулуарах, скажем так, пра гэта ніхто і не дазнаецца. Але ёсць меркаванне, што спрабавалі дамовіцца, таму што Кітай таксама разумее, што зараз там у Спалучаных Штатах, нягледзячы на вось гэту парламенцкую крызу, але гэтая парламенцкая крыза ніяк не ўплывае на любоў, скажем так, амерыканцаў да кітайскага. Бо памятаю, у свой час быў такі мем-навіна пра матэматычную алімпіяду, дзе амерыканцы там упершыню за невядома колькі там гадоў выйгралі матэматычную алімпіяду, і ўсе радаваліся, амерыканцы радаваліся да таго моманту, пакуль не ўбачылі фота пераможцаў. А на фота пераможцаў было 8 кітайцаў. Як кітайцаў. Яны былі амерыканцы, але этнічна гэта былі кітайцы. Гэта, ў прынцыпе, тое, што зараз адбываецца. Бо пэўнай любові да кітайцаў сярод звычайных грамадзян Спалучаных Штатаў там няма. Бо ўсё ж такі іх большасць успрымае менавіта як вось гэтую чырвоную камуністычную сацыялістычную краіну з ядзернай зброяй, якой Спалучаныя Штаты мусяць супрацьстаяць. Так, чыпы тайваньскі. Так, і ў тым ліку і на Тайвані збіраюць чыпы. Ці мажліва, щоб Кітай нам дапамагаў, а не рашцы? Сумнеўна, насамрэч. Сумнеўна, бо зашмат трэба націснуць на Кітай, і я не думаю, што Кітай на гэта пойдзе. Кітай на гэта можа пайсці, калі будуць пэўныя дамоўленасці з Спалучанымі Штатамі. Але з іншага боку, Спалучаныя Штаты тыя ж не хочуць спрыяць настолькі, наколькі могуць спрыяць вырашэнню канфлікта ва ўкраіне, таму што тое, што адбудзецца тады падчас перамогі ўкраіны на тэрыторыі Расіі, вельмі будзе непрагназавана. Таму што калі ўсе гэтыя нацыянальныя меншасці і рэспублікі пачнуць атрымліваць свой суверэнітэт, сваю незалежнасць, невядома, як будзе падзелена зноўку ж ядзерная зброя, якая будзе знаходзіцца на тэрыторыі гэтых дзяржаў, новаўтвораных, скажем так. На пэўныя з гэтых дзяржаў можа прэтэндаваць той же самы Кітай, напрыклад, там на дальнеўсходнія часціны Расійскай Федэрацыі. Там таксама ёсць ядзерная зброя. І гэта ўсё будзе складана спрагназаваць, і таму некаторыя прадстаўнікі Спалучаных Штатаў, што заяўлялі пра тое, што яны не жадаюць, каб Расія выйшла з гэтага ваеннага канфлікту, скажем так, макнутай, самі ведаеце што. Таму Кітай можа пачаць дапамагаць Украіне толькі калі атрымае там пэўныя, скажем так, гаранты, яны не будуць хутчэй за ўсё афіцыйнымі, што вось пэўныя тэрыторыі пасля развалу Расіі, пасля перамогі Украіны дастануцца менавіта Кітаю. Гэта адзінае, прынамсі, што мне бачыцца, калі Кітай можа пачаць дапамагаць сваім азброеннем і сваёй там
тэхнікай і боепрыпасамі менавіта ўкраіне. Ну, іншых варыянтаў я прынамсі не бачу. Але як па мне, то калі нават Кітай папросту перастане дапамагаць Расіі, гэта ўжо будзе досыць вялікім такім крокам наперад і палегшаннем для ўкраіны. Ну, ось і пан Ікс таксама піша, што наврад хіба мы былі б камуністамі. Можа, мы станем камуністамі тымчасова. Ну, наўрад ці гэта працуе ў міжнароднай палітыцы. Ось. Ну і ўлічваючы тое, што увосені ўжо будуць адбывацца выбары Сполучених Штатах, і там да ўлады можа з пэўнай верагоднасцю прыйсці Трамп, які ўвогуле там не любіць Кітай. Для Китая гэта таксама такі званочак, бо нават калі там Трамп прыйдучы да ўлады прыпыніць усю магчымую дапамогу ўкраіне, што будзе спрыяць, конечно ж, Расіі для вядзення баявых дзеяў на тэрыторыі той же самой Украіны. Гэта не азначае, што гэта будзе на карысць Китаю, што Кітай там все там задыхае вольна, пачне там пастаўляць яшчэ больш і больш адкрыта тэхнікі зброі у Расію увогуле не. Трамп ненавідзіць Кітай. Ось, і ўсе магчымыя санкцыі, якія там разглядаліся, ён хутчэй за ўсё іх праштурхне і яны будуць прынятыя. Бо, скажем так, Кітай большы вораг для Трампа, чым Расія. Ось, таму гэта таксама так, як сякера, якая там зараз ужо дзесьці там угары паднятая, і ў любы момант яна можа апусціцца. З перамогай Трампа гэта сякера апусціцца можа на шыю умоўнага Китая, і все стане у палітычным пляне значна складаней у адносінах паміж Китаем і Сполученымі Штатамі. Як вы думаеце, ці будзе вайна між Китаем і США? Ну, насамрэч, сама па сабе гэтая вайна яна бессэнсоўная, таму што як такавой мяжы, па-першае, мяжы сухапутнай паміж гэтымі дзяржавамі няма. Датычна ядзернай вайны гэта ўвогуле, напэўна, самая бессэнсоўная вайна, якая толькі можа адбыцца, тому што я перакананы, што кожная краіна, як Сполучаныя Штаты, так і Кітай, яны ўсё ж такі разумеюць той факт, што ўсе ядзерныя ракеты, якія ёсць у боку суперніка, збіць не атрымаецца. А не так шмат ракет мусіць праляцець праз супрацьпаветраныя гэтыя шчыты і патрапіць у цэль дзеля таго, каб і тая, і другая дзяржава фактычна перасталі існаваць. А запасы гэтых самых ракет там досыць шмат. Што ў Кітаі, што ў Сполучаных Штатаў. Таму весці гэтую перастрэлку, знаходзячыся на розных кантынентах, я не лічу, што там штосьці такое можа адбыцца. Можа быць вайна, ось як, напрыклад, у тым жа В'етнаме была. Калі адзін бок падтрымліваў адных, другі бок падтрымліваў другіх. Напрыклад, за той же самы Тайвань. Калі там Сполучаныя Штаты, напрыклад, пачнуць надаваць дапамогу Тайваню, а Кітай там мае прэтэнзіі на тое, што Тайвань гэта Кітай, ось, і праз гэта там пачне туды там нейкую аперацыю сухапутную у Тайваню з мэтай анексіі Тайваню. Тады там могуць і Сполучаныя Штаты ўвесці туды войскі, і тады там вайна будзе не на тэрыторыі, умоўна, не на тэрыторыі Кітаю і не на тэрыторыі Сполучаных Штатаў. Таму такі вось канфлікт, які наўрад ці можна будзе назваць вайной, але ўсё ж такі гэта будзе вайна, можа адбыцца. Але я не ўпэўнены, што гэта вось бліжэйшым часам неяк адбудзецца, таму што ёсць пэўная палітычная невызначанасць і ў тых жа Сполучаных Штатах,
Ну, а у Китаю все давно вызначено, Сі Цзіньпінь там паміраць не збіраецца, прынамсі, пакуль што не бачна такіх прыкметаў, што там штосьці з ім сталася, што ён там пачне паміраць. А калі ён не памрэ, то наўрад ці там штосьці зменіцца, гэта ж Кітай. Ось. Ну, здаецца, ўсё, што можна было на гэтую тэму распавесці, распавёў, паабмяркоўвалі і мяркую, што пэўныя высноўкі кожны зрабіў. Ось. Ну і паглядзім, да чаго гэта ўсё прывядзе. Іншай такой значнай навіной, прынамсі для Украіны і украінцаў, гэта была заява Міністэрства замежных справаў пра тое, што з 18 ці з якога, не памятаю з якога, кастрычніка прыпыняюцца консульскія послугі за межамі тэрыторыі Украіны. Што выклікала вельмі шмат абурэнняў сярод людзей, якія выехалі за мяжу. У тым ліку, я перакананы, выехалі незаконна, а незаконна маглі выехаць, в прынцыпе, у дадзены момант толькі людзі, якія падыходзяць па ўзросце пад мабілізацыйны закон. З якой мэтай гэта ўсё рабілася? В першую чаргу зразумела, што бліжэйшым часам ва ўкраіне будзе адбывацца мабілізацыя. Мабілізацыя наўрад ці будзе адбывацца у тым фармаце, што там Сырскі скажа, мне трэба там 250 тысячаў, і ось адразу там увосень падчас прызыву 250 тысячаў і мабілізуюць. Ну, па-першае, Украіна не мае такіх навучальных магутнасцяў военных для того, каб гэтыя 250 тысячаў папросту размясціць у сваіх навучальных цэнтрах. Для того, каб папросту падрыхтаваць людзей, нават даць тыя ж мінімальныя веды пра тое, як там зброя выглядае, куды там, як яна страляе, як яе абслугоўваць і гэтак далей. Ось, таму на гэта мінімум, ось, як звычайна, прынамсі, калі там у Беларусі было, ты ішоў на тэрміновую службу, цябе там прызывалі, ты месяц сидзеў у так званы карантин або курс маладога бойца. Ось, калі табе там показывалі аўтамат, вучылі хадзіць строем і гэтак далей. Ты працаваў там са зброяй, разбіраў, збіраў, дзесь там нейкія мінімальныя веды табе ў голову влівалі датычна военных дзеяў. І на ўсё пра ўсё на гэта табе давалася месяц. Зразумела, што за месяц ты там не станавіўся там Рэмба. Ось, але, ну, прынамсі, трымаць аўтамат ты ўжо мог. Далей ты ўжо там падчас гэтай тэрміновай службы ты асвойваў там нейкую спецыяльнасць военную, там наводчыка, там танкіста, артылерыста, ну, у залежнасці ад таго, якія войскі ты патрапляў. Ось, і ўжо валодаючы гэтай спецыяльнасцю, ты потым звальняўся ў запас. Ось, звычайна некалькі месяцаў на падрыхтоўку якасных спецыялістаў сыходзіць. Бо я памятаю, я 4,5 месяцы правёў у навучальным цэнтры, калі вучыўся там на сержантскую пасаду на вылічальніка артылерыйскага. Ось, таму, скажем так, на тэрыторыі Украіны няма столькі навучальных цэнтраў, навучальных баз, дзе можна было б усіх гэтай 250 там, ці сколькі там Сырскі скажа яму неабходна на наступны год, дзе іх, па-першае, размясціць і каб можна было іх навучаць. Таму такімі аб'ёмамі, якімі прадугледжваецца мабілізацыя, яна наўрад ці будзе праходзіць. Ось. Таму зараз і Украіне варта, ну, Украіне як дзяржаве і трэба якраз такі зразумець менавіта пра тое, якім рэзервам яна валодае. І для гэта якраз трэба, каб усе мужчыны прызыўнога ўзросту там ад 18 до 60, калі я не памыляюсь,
прыйшлі і сталі на ўлік па месцы жыхарства. Таму што ёсць людзі, якія былі вымушаныя пакінуць свае, скажем так, дамы, сваё пастаяннае месца жыхарства, таму што яно папросту акупавана, і зараз яны могуць перабываць на тэрыторыі ўкраіны, якая падкантрольна ўкраіне. Але пра гэта сама Украіна можа не ведаць, бо там калі там пэўная колькасць людзей лічыцца там, што яны жывуць там умоўна кажучы, там, скажем, Херсонскай вобласці, але не факт, што все гэтыя людзі яны зараз знаходзяцца на падкантрольнай Украіне, частцы Херсонскай вобласці. Ось, таму нават каб проста палічыць, якім ось гэтым рэзервам краіна валодае, варта было б, каб людзі мужчыны першую чаргу прыйшлі і пацвердзілі тое, што вось яны ёсць, яны жывыя, яны знаходзяцца там-то, там-то. Ось. Але ёсць людзі, якія знаходзяцца не ва ўкраіне, а знаходзяцца за межамі ўкраіны. Ось. І не ўсе гэтыя людзі знаходзяцца за межамі ўкраіны законна. Ось. Таму і быў прыняты ось гэтая пастанова Міністэрства закардонных спраў пра зупыненне надання консульскіх паслуг тым, хто не адпавядае там гэтым, хто не мае сярод мужчын дакументаў пра тое, што яны падалі свае дадзеныя на улік. Ось, менавіта не маюць паперак з ТЦК. Ось, ставіцца да гэтага закону, насамрэч, закону гэтай пастановы можна па-рознаму. Хтосьці там спасылаецца на артыкулы Канстытуцыі Украіны, што все гэта мае надавацца. Ось, і нават аргументуюць гэта ўсё. Ось, гэта з аднаго боку, але акрамя правоў, любая Канстытуцыя, любы закон, ён мае і абавязкі. І 65-я Канстытуцыя, 65-й артыкул Канстытуцыі Украіны кажа пра тое, што абарона Украіны і яе тэрытарыяльнай цэласнасці з'яўляецца абавязкам кожнага грамадзяніна Украіны. Кожнага гэта азначае і жанчын, і мужчын, але всім зразумела, што мужчын ўсё ж такі ў першую. Гэта з'яўляецца абавязкам. Вы ж хочаш, каб у цябе былі пэўныя правы, выконвай пэўныя абавязкі. Бо калі не будзе краіны Украіна, ніхто табе ніякіх правоў не гарантуе. Гэта, в прынцыпе, лагічна. Хочаш правы трэба спачатку адстаяць, скажем так, і ў данным выпадку іх трэба адваяваць. Ось, таму я разглядаю, для мяне правы у гэтым выпадку другасныя. Першую чаргу падчас такіх падзеяў, вайны, прынамсі, як зараз у краіне, першаснае гэта абавязкі. Бо калі ты не выконваеш абавязкі, пра якія правы ты кажаш. Ты хочаш там быць у небяспецы, атрымліваць там пэўныя там, мабыць, тыя пасобі, якія там табе палагаюцца, таму што ты там з акупаваных тэрыторыяў і так далей, і так далей. І там і сацыяльнай абароны ты хочаш, але пры гэтым ты не выконваеш абавязкаў, якія на цябе накладае твая ж краіна, ад якой ты хочаш, каб яна забяспечвала выкананне тваіх правоў. Прынамсі, гэта маё такое вось стаўленне. Так, закон про мобілізацію без закону про демобілізацію. Чи вважаєте ви, що це справедливо? Я лічу, што гэта немагчыма. Немагчыма у адзін закон увапхнуць і дэмабілізацыю, і мабілізацыю. Таму што уявіце сабе, што вось зараз вы дэмабілізуеце, нават калі умоўна скажам, што вось атрымалася мабілізаваць пэўную колькасць людзей, неабходную, падрыхтаваць яе, надаць ім неабходныя спецыяльнасці ваенныя,
Ось, і потім просто ось їх як ту рокіроўку, як кажуть в шахматах, зробити рокіроўку і поміняти одних на других. Ось, кажуть, і всіх тих, хто зараз там знаходиться на фронті, демобілізувати, а тих, хто був мобілізований, мобілізувати і відправити на фронт. Я не думаю, што гэты фронт будзе эфектыўным. І ўтрыманне гэтага фронту будзе эфектыўным. І вядзенне баявых дзеяў на гэтым фронце застанецца такім жа эфектыўным. Таму што ну, немагчыма, каб ваенны, які не мае баявога вопыту, настолькі ж эфектыўна замяніў ваеннага, які мае баявы вопыт, нават на такім нізкім узроўні, як шараговец. Або, ну, там, скажем, напрыклад, штурмавік. Штурмавік, які там ужо там, прынамсі, адзін на адзін штурм, які схадзіў, ён ужо будзе больш эфектыўны на наступным штурме, чым той, хто ўвогуле ні разу не хадзіў, які толькі там дзе-небудзь там у Львоўскай обласці там пад наглядам інструктароў там хадзіў па гэтых акопах. Яны не будуць аднолькава эфектыўныя. І гэта мы кажам толькі пра людзей узроўня шараговец. А ёсць яшчэ сержанты, ну, прапаршчыкаў зараз няма, там сержантскі склад досыць такі доўгі, там натаўская сістэма. Бо сержанты могуць быць ажно кіраўнікамі ўзводу. Узвод гэта 30 чалавек. Ну, ось, і уявіце, як чалавек, які не мае баявога вопыту, будзе кіраваць 30 людзьмі, якія таксама не маюць баявога вопыту. То бишь, зрабіць гэтую замену, то бишь, дэмабілізаваць тых, хто пэўны там тэрмін знаходзіцца зараз на перадавой лініі, і замяніць іх тымі, хто там ніколі не быў, ну, гэта просто немагчыма. Гэта просто прывядзе, я перакананы, да абвалу фронту. Ось, таму я не лічу, што гэтыя законы варта было б аб'ядноўваць пра мабілізацыю і дэмабілізацыю. Хутчэй трэба рабіць пэўны закон пра тое, каб тыя, хто пэўны час знаходзіцца на кантракце, скажем так, мелі магчымасць взяць перэрву. Ну, тое ж самае, як звычайна, як гэта ўсё адбываецца на працоўным кантракце. Што ты маеш там раз на год, там, прынамсі, у беларускім заканадаўстве ты маеш взять 24 дні в отпуска. Раз на год, 24 дні. Ну, і там за всялякія штукі, там, яшчэ 4 дні табе могуць дадаць, і таго ты там за месяц можаш, за год 28 дзён ты можаш адпачываць ад сваёй працы. Кантракт у арміі можна па той же схеме прыраўняць, таму што гэта, ну, свайго роду гэта праца. Таму я бачу хутчэй вось гэты варыянт, а не там поўнае звальненне. Прынамсі, вось на гэтай стадыі пакуль не адбудзецца падрыхтоўка больш якаснай замены. Так, ну щось зашмат ви там понаписали, я все не поспіваю, все обмірковувати. Так, вважаю дії нашого МЗ щодо припинення надання консульських послуг єресю. Ну, а я не. Ось, тому що тыя, хто сапраўды мае на гэта права, яны гэтае права, я перакананы, давядуць. Зразумела, што ёсць там і сярод мужчын тыя, хто выехаў законна і знаходзіцца там законна. Ось, але, скажем так, на дадзены момант перабіраць вось гэтых людзей няма магчымасці. Я перакананы, што бліжэйшым часам папросту выйдзе нейкая там пастанова, якая будзе ўдакладняць, і папросту справы некаторых людзей пачнуць разглядацца асобна. Просто на гэта патрэбен час, і зараз просто, ну, я перакананы, з-за колькасці людзей, якія звяртаюцца, займацца гэтым немагчыма. Зараз там, ну, пасядзяць, пагудзяць тыдзень, другі, і не будзе гэтых чэргаў, і можна будзе ўжо разбірацца менавіта са справамі кожнага асобна
з тых, хто звяртаецца. І сфармуецца, скажем так, пакет дакументаў, які трэба прынесці, каб атрымліваць гэтыя паслугі консульскія, і ўсё гэта пачне вырашацца. Я больш чым перакананы. Так. Багато європейських країн мають своє законодавство щодо надання посвідків біженцям і нашим громадянам це все до одного місця. Ну, так. І Україна має, і я вже там 7-й, 8-й місяць в Україні. Я чекаю, коли мені нададуть ось гэты статус утікача. Тому у Європі гэта нават хутчэй адбываецца. Ну, ось чым в Україні. Тому што ў Еўропе, напэўна, і вайны-то няма. Ну, мне, уласна, складана там уявіць. Ось, бо, прынамсі, калі я атрымліваў сваю доведку пра тое, што моя справа разглядаецца, нумар маёй доведкі быў, калі не памыляюся, 3018. То бишь за гэты год, за мінулы, гэта, за 23, я быў 9 месяц, гэта верасень. У верасні я быў 18-м чалавекам, які падаў дакументы, ад каго прынялі дакументы на разгляд справы на надання статуса уцекача. Ну, калі я не памыляюся, што нумары так гэта ідуць ад пачатку года. Таму яшчэ больш дзіўна, напрыклад, для мяне, што ось ужо 8 месяц ідзе. 8 месяц, хутка 9 пойдзе. Ну, ось, што я дагэтуль яшчэ атрымліваю дакументы, пры тым, што як бы мой кейс цалкам зразумелы. Ну, у Еўропе гэта, мабыць, прасцей, але з-за колькасці, мабыць, больш часу займае. Ось, што ім будзе? Нічога. Ну, па-першае, ну, мне, напрыклад, як я в Украіне, так, у мне таксама, ну, няма ніякіх дакументаў, у меня, напрыклад, скончыліся правы. Але ці азначае гэта, што я перастану ездзіць на машыне? Не. Ось, таму што, ну, таму што я... Таму што таму. Ось, але ў Еўропе так не праканае. Напрыклад, калі ты чагосьці не маеш, бо там все ж таки ёсць заканадаўчая база, і там няма, скажем так, такіх паблажак, як, напрыклад, ва Ўкраіне. Бо, скажем так, вышукваць мяне, менавіта такога беспраўнага, ну, ніхто не будзе. Ось, да таго ж ёсць у мяне УБД. Ось, атрымаў я учасніка баявых дзеяў, таму ўжо які-ніякі дакумент, які я, калі што, змагу паказаць. Нават калі мяне без правоў затрымаюць, ну, я папросту не маю магчымасці іх замяніць. Фактычна не маю. Фактычна, фізічна я не маю зараз магчымасці іх замяніць. А ці стане, ну, ці стану я ад гэтага горш кіраваць сваім транспартным сродкам? Не. Гэтак жа сама, як і кіраваў, так і буду працягваць ім кіраваць. І навычкі мае нікуды ад гэтага, ад таго, што там тэрмін дзеяння гэтай пластыкавай карткі скончыўся, ну, не зменіцца. І адэкватныя людзі гэта разумеюць. Так, ні людей можна повернути ні з усіх країн, але з Польщі можна всіх, але це буде дуже складно, якщо буде бажання у нашої влади. Поляки з великим задоволенням сюди пришлють людей. Ну, там і Літва, коли я не помиляюся, так само почала, ну, зробила заяву про те, що готова відправляти українців, які незаконно потрапили у країни Єврозв'язу, павяртаць іх да Ўкраіны. Ось, з аднаго боку, гэта і зручна, і незручна, датычна палякаў, напрыклад, калі там гэты чалавек там дзесьці працуе, там афіцыйна, неафіцыйна, але ён працуе, ён прыносіць там пэўныя плюшкі, скажем так, дзяржаве, але я мяркую, што не ўсе гэтыя людзі менавіта вось так знаходзяцца на тэрыторыі той же Польши, бо, напрыклад, сплачваць за кагосьці там гэтыя, як это, пасобе плаціць мужчынам, якія там працоўнага ўзросту, не пенсійнага,
Польшчы таксама незручна, таму што гэта свайго роду цяжар на польскі бюджэт, які Польшчы той же самы ён увогуле не патрэбны. Таму што датычыцца працоўнай сілы, калі гэта дзеючыя, скажем так, працаўнікі, афіцыйна ўладкаваныя і гэтак далей, якія там сплачваюць падаткі і працуюць на ВВП Польшчы, так яны хутчэй за ўсё застануцца. Тыя, хто не змог, як кажуць, знайсці сябе у Польшчы, акрамя як уцікач, які там сядзіць на нейкіх там праграмах дзяржаўных і атрымлівае за гэта там пэўныя сродкі, ну такія людзі хутчэй за ўсё ў Польшчы не застануцца, яны там будуць проста непатрэбныя. Зноўку ж размова ідзе пра мужчынскае насельніцтва. Так, а як ви відноситесь до одного з останніх інтерв'ю Зе, де він визнав, що плану перемоги немає, але ми повинні перемогти. Стратегія без тактики. Офігенно. Прям бачу, як ми йдемо кудись невідомо як. Тут я би хутчэй сказав про тое, што про тую памылку, про якую казалі падчас так званого контрнаступу 23-го. Калі там з зімы пачалі казаць, што ось зараз мы там як пачнем контрнаступаць, що аж там пераконтрнаступім так, що аж не спыніць нас будзе. Ось. Ну і зразумела, да гэтага наступу гатаваліся. Ось. І у той жа восені, бліжэй да зімы, до Нового году той же Зеленскі сказаў, што мы нашай памылкай было тое, што мы зашмат размаўлялі пра тое, што мы збіраемся рабіць. І таму, хутчэй за ўсё, зараз мы не будзем чуць нічога пра тое, што Украіна збіраецца рабіць датычна пэўных ваенных дзеяў. Ось. І гэта правільна. І я б не чакаў нават бы навінаў пра тое, што там зараз будзе там інтэрв'ю Зеленскага, ён скажа, мы зараз там атрымаем вось гэта, там на Купянскім напрамку мы там ось так ось будзем рабіць, потым там праз Работіна мы там выйдзем туды-туды, потым там авіяцыя у нас ось гэта адбамбіць, мы туды зойдзем там танкамі, сюды там БМПхі у нас паедуць, там арта адпрацуе, туды 2 Хаймарса прыляціць, там F-16 Таурусы запусціць, там ці яшчэ нейкую ракету запусціць, все, мы тут ось так ось тут пераб'ем, там мост падарвем, тут ось так зойдзем. Ну, такіх плянаў не будзе. Не будзе, таму што, ну, гэта, ну, які сэнс ад гэтых планаў, калі пра іх усе будуць ведаць? Адбудзецца тое ж самае, што ў 23-м годзе. Калі ўсе казалі пра тое, што будзем наступаць, а накірункаў для наступу не так шмат, насамрэч было ў 23-м годзе, таму падрыхтавацца да гэтага ўсяго было досыць верагодна, што гэта ўсё будзе такім. Да таго ж яшчэ не атрымалася атрымаць усё, што неабходна ў пляне зброі, для таго, каб быць эфектыўным у пляне контрнаступу. Таму я не здзіўлены, што Зеленскі не кажа пра план, гэта не азначае, што яго няма. Ось, яго няма для ўсіх. Для тых, хто мае ведаць яго, я перакананы, ён ёсць. І яны пра яго ведаюць. Але не ўсе жыхары Украіны адносяцца да той колькасці насельніцтва, якая мае ведаць пра будь-якія военные планы датычна стратегії і тактики. Так, далі нікого вони не пришлють, бо ті працюють у їх, а самі поляки звалюють зі своєї країни в Англію та Німеччину. Пришлють, повірте, ви недооцінюєте поляків. Ну, так, наприклад, я коли у 20-му году ездил у Латвію, там так само досить шмат бачно, що люди поз'їжджали, особливо з гэтых з сельської місцовості, бо вельмі шмат таких закинутих домов стаіць уздовж дороги. Тому що, ну, який сенс тобі заставатися у Латвії, наприклад, там, коли ти можеш законно поехать працаваць у іншую краіну і атрымліваць там значна большы прыбытак, чым у той же Латвіі, там сидячы дзе-небудзь там у сельскай мясцовасці, там будучы там нейкім фермерам.
Ну, тому казати про те, що там поляки самі з'їжджають у інші країни, ну, Польща досить економічно розвита країна. Вона розвивається зараз на фоні останніх країн Європи значно хутчэй. Нягледзячы на тое, што яна застаецца ўсё яшчэ аграрнай краінай. Таму казаць пра тое, што там все палякі з'язджаюць, а на іх месцы нікаго няма, ну, крыху, на мой погляд, беспадстаўна. Ну, зноўку ж ніхто не кажа, што гэта будзе адначасна, што там як там як пры Сталіне там запіхаюць у таварныя вагоны ўсіх там украінскіх машынаў, якіх знойдуць у Польшы, і адправяць іх в Украіну. Ну, таксама наўрад ці гэта все адбудзецца. Так. Так, на жаль, чіткай стратегії влада народу не пояснила в плане війни. Ну і один раз уже пояснила, нічога з гэтага не атрымалася, таму што калі ўлада спрабуе паясняць штосьці народу, а потым гэта не атрымліваецца, все пачынаюць там нейкую здраданьку разганяць. Ну і зноўку ж, калі ты тлумачыш штосьці народу, там па той бок манітора таксама не дурні сядзяць, і ў той жа Расіі адсочваюць сацыяльныя сеткі і гэтак далей. І спецыяльныя людзі у спецыяльных службах працуюць як трэба дзеля таго, каб выведка працавала, каб супрацьдзеяць таму, што Украіна робіць супраць Расіі. Так вайна, в прынцыпе, і ўладкаваная. Таму чакаць пэўных канкрэтных заяваў пра тое, што мы будзем рабіць так, і вось гэта і гэта ёсць наша стратэгія, і мы вось так пераможам, такога не будзе. Я перакананы. І ў той жа час немагчыма гэта казаць, напрыклад, пра тыя ж F-16, якія там увесь 23 год там казалі, што вось нам F-16, і вось ужо ў лютым наступнага года уже 100% уже будуць F-16. Там якое зараз лютага, там 80 якое там лютага, калі там не 100 якое лютага зараз, што F-16 дагэтуль яшчэ няма ў Украіне. І зноўку ж гэта ж не залежыць ад Зеленскага. Яму сказалі папросту, што ўсё, у лютым будзе. А тут хопа, і вось люты, а ў лютым няма. І як у гэтым вінен Зеленскі? Ніяк. Таму лепш не казаць і не прагназаваць і не планаваць тое, за што ты не несеш адказнасць. Пан Іван не згодны, вы кажаце, што трэба рабіць кодексы аб шлюбе і аб разводзе. Я пра такое ўвогуле не казаў. Што трэба стварыць кодекс аб прыняцці на працу і асобны кодекс аб звальненні. Недарэчнасць. Прычым тут кодексы аб шлюбе і разводзе. Я пра такое пра шлюбы і разводы я ўвогуле не казаў. Я казаў пра тое, што контракт або там падчас мабілізацыі ж таксама, калі я не памыляюся, падпісваецца контракт ці дагавор. І ён мае прадугледжваць такія ж самыя, не такія ж самыя, а нейкія умовы, што праз пэўны час дзеі гэтага контракту і знаходжання чалавека на гэтым контракце ён мае атрымліваць, напрыклад, там адпачынак на месяц. Раз на год мае там пэўную колькасць дзён. Так, не абавязкова гэта браць там адразу месяц, напрыклад, можна там разбіць, напрыклад, на 2 часціны. Праз заканадаўства гэта ўсё высветліць, вырашыць досыць проста. Трэба проста хто-небудзь з гэтых так званых законапісцаў узялись за гэта ўсё, сфармавалі гэта ўсё на паперы і падалі, і ўсё гэта запрацуе. Але гэта нікаму не цікава, таму што гэта не модна. Бо пад той же закон пра мабілізацыю ніхто не падпісаўся. І тая парламенцкая большасць, якую атрымалася атрымаць для таго, каб гэты закон там з 4200 правкамі прайшоў, гэта ўжо там, можна сказаць, перамога. Так ішоў 2005 год, а F-16 так і не было.
Жартую. Ну, я ж про то і кажу, що якое там сьогодні лютого, що F-16 в Україні будуть у лютому 24-го. Про мобілізацію і демобілізацію два закони. Як так? Гэта один закон. Ну, немагчыма гэта зрабіць адным законам. Ну, вы разумееце, што немагчыма ўзяць усіх, хто зараз ёсць, звольніць іх і на іх месца паставіць новых. Ну, гэта возьміце, каб было зразумела, возьміце ўсю зборную Украіны па футболе, пасадзіце яе там на лаву, мабілізуйце, а замест іх там з якога-небудзь Дюшор 12, там, напрыклад, яны ж все украінцы, маюць права гуляць за Украіну. Іх адправіць там на чэмпіянат свету. І што яны там пакажуць? Да чаго яны там даграюцца? Нічога яны там не пакажуць, я вам так скажу. Ну, тут працуе тое ж самае. Ну, немагчыма проста ўсіх адразу ўзяць і на іх месца паставіць кагосьці новага, хто нічога не разумее ў гэтым і не бачыў і там і не чуў ніколі пра вайну. І ўвогуле, як кажуць, не для вайны быў народжаны. Таму рабіць гэта ў адзін закон. Калі ў гэты закон толькі пра мабілізацыю 4200 паправак там 10 знайшлі і знайшлі там нейкія карупцыйныя рызыкі ў законе пра мабілізацыю, ну, прашу тут казаць пра дэмабілізацыю. Это ўвогуле іншы закон. Ось таму тут я з вами цалкам не згодны. Так. І, в прынцыпе, пра гэтую тэму таксама паразмаўлялі пра мабілізацыі, дэмабілізацыі і першую акрэмую варшаўскую штурмавую роту. Ой, бачу, там мем такі прикольны, можете загугліць. 300 паспартанцаў. Ось, я пасмяяўся, калі ўбачыў. Ось, пра 300 паспартанцаў. Ну і там ёсць такі канал, Смак, здаецца, называецца так. Смак, украінскі канал, там такія заўсёды мне падабаецца пачуццё сарказму чалавека, які там друкуе навіны. Ось, і там было, што быццам бы там Дуда сказаў, што калі ў гэтых людзей ёсць сілы і здароўе штурмаваць пашпартныя сталы ў Варшаве, значыцца і пасадку яны таксама штурмаваць змогуць. Таму мы типа там усіх мужчын адправім ва Ўкраіну. Ось. Таму, в прынцыпе, пра гэтую тэму, я так разумею, все, хто хацеў, у тым ліку і я, выказаліся ўсё, што можам. Таму апошняя тэма такая больш, я б яе разглядаў больш як жартоўная. Ось, гэта усебеларускі народны сход, які адбываўся на гэтым тыдні у Беларусі. Але перад тым, як мы пачнем пра яго казаць, невялічкая такое аб'ява, што па-першае, вы бачыце гэту чырвоную стужку, дзе напісана, як бескаштоўна можна падтрымаць аўтара падпіскай на канал, працісканнем падабайкі пад гэтым відэа, або напісаннем каментару пасля таго, як гэтая трансляцыя выйдзе як відэа, дзеля таго, каб алгарытмы Ютуба разумелі, што гэта цікавы контент і прапаноўвалі яго паглядзець як мага большай колькасці людзей. Бо чым больш будзе людзей, тым больш інтэрактыўней будзе наш эфір, тым больш людзей змогуць выказваць свае меркаванні, задаваць нейкія свае пытанні і гэтак далей. Ну і будзе ўвогуле цікавей. Больш, скажем так, разнастайнасць поглядаў мы будзем дазнавацца і з іншых бакоў глядзець на розныя сітуацыі. Вось, і неяк прыходзіць да так званага кансэнсусу. Ось, таксама вы можете падпісацца на іншыя сацыяльныя сеткі, гэта там Telegram, што там яшчэ ў мяне, TikTok, Instagram нават ужо з'явіўся. Ось, і што? І ўсё, напэўна. Я не памятаю. Ось, таксама вы можете падтрымаць мяне праз Patreon. Пад відэа ёсць спасылка, там выходзіць перыядычна, прынамсі, раз на тыдзень дакладна. Я там выкладаю відэа,
пра тое, што я збіраюся абмяркоўваць на эфіры. Відэа там унікальныя, яны больш нідзе не публікуюцца, акрамя як на Патрэоне. Там зараз цэлы адзін падпісчык, таму вы можете стаць другім падпісчыкам. Вось таксама, калі ёсць жаданне падтрымаць таксама матэрыяльна беспрацоўнага, бесстатуснага ва ўкраіне аўтара гэтага каналу, вось моя картка украінская, туды можна кінуць грошыкаў, калі ёсць лішнія. Калі няма лішніх, не трэба нічога туды кідаць, не памру. Ось, але калі ёсць, можна і кінуць. Калі вы знаходзіце дзесьці ў Еўропе, напішыце мне вось на гэты тэлеграм, вось на гэты тэлеграм, вось гэты. Ось, я вам распавяду, як можна перавесці грошы з Еўропы, калі у вас не атрымліваецца на вось гэту украінскую карту. Так, ну і, в прынцыпе, да апошняй навіны. Апошняя навіна гэта ўсебеларускі народны сход. Яго прыдумаў сам Лукашенко дзесьці год ці два таму. Ось, і тады, калі ён яго прыдумаў, усе думалі, што вось ён праз гэты беларускі народны сход збіраецца легітымізавацца і быццам бы скасаваць прэзідэнцтва і быццам бы вся ўласць там народу, як кажуць, у выглядзе вось гэтага ўсебеларускага народнага сходу. Ось, але ён так не зрабіў, гэта папросту яшчэ адна структура, якая, ну, па сутнасці нічым не займаецца. Ось просто, скажем так, трэба штосьці яшчэ, дзе ён быццам бы будзе самарэалізоўвацца. Ось, першы дзень быў досыць такім нецікавым, там нічога такога новага не адбылося, просто абралі старшыню гэтага ўсебеларускага народнага сходу, абралі старшыню, канешне ж, Лукашэнку, таму што папросту больш ніхто не баласаваўся на пасаду старшыні ўсебеларускага народнага сходу. Прагаласавалі амаль што адзінагалосна, адзін чалавек чамусьці прагаласаваў супраць. Ось, ну, не факт, што гэта ўвогуле быў непадстаўны чалавек. Ось, таму першы дзень нічога цікавага не адбылося, Лукашенко абраўся, усе яму спявалі оды хвалебныя пра тое, які ён выдатны кіраўнік. Ось, і Лукашенко быў цалкам задаволены. Ось, на другі дзень быў прызначаны для удакладнення беларускай ваеннай дактрыны і ўнутранай бяспецы. І тут, як кажуць, Астапа панесла. Ось, першым ну, мабыць, не першым, там, а першымі патрапілі у сродкі інфармацыі заявы Церцеля, гэта кіраўнік камітэту дзяржаўнай бяспекі. Ось, пра тое, што камітэт дзяржаўнай бяспекі настолькі піздаты, што ён проста папярэдзіў атаку беспілотнікаў на Мінск. Ось, хацелі літоўцы са сваёй літоўскай тэрыторыі запусціць беспілотнікі па Мінску, але КДБ наша, ну, іхняя, беларуская, самая лепшая ў свеце КДБ, ўсё гэта папярэдзіла. Ось, у выніку літоўскі бок потым накіраваў ноту пратэсту, але мы ведаем, вакол якога органа Лукашенко гэтыя ноты пратэсту звычайна гартае. Ось, і потым дайшла справа да самога Лукашэнкі, і тут ён пачаў уже там распавядаць, як усё ў нас добра з бяспекай і які дрэнны захад, і пра тое, што чамусьці гэта заходняя апазіцыя беларуская быццам бы хацела захапіць Кобрынскі раён і прагаласіць там сваю ўладу і запрасіць туды войскі НАТО. Я нават адкрыў мапу, бо, ну, як бы, наколькі я ўяўляў, дзе знаходзіцца Кобрынскі раён, мне было цікава, чаму менавіта Кобрынскі раён. Ось, аказваецца, Кобрынскі раён, ён ідзе, калі ось так ад заходняй мяжы, ён ідзе за Брэсцкім раёнам. І мне цікава, чаму не Брэсцкі раён. Мабыць, штосьці з геаграфіяй у Лукашэнкі не так, таму што, ну, лагічна было б захапляць Брэсцкі раён, а не так, ну,
ісці, скажем так, войскамі праз брэсцкі район, казаць, не, мы не да вас, мы ў Кобрынскі, таму вы нас не чапайце. Гэта як тыя ж мігранты, якіх Лукашенко нагнаў на мяжу з Польшай, якія там крычалі палякам, што нам не патрэбна Польша, мы ідзем у Германію, прапусціце нас, мы ў Германію ідзем, мы там польска курва нам не трэба. Ось, таму мы ў Германію прапусціць. Ну, тое ж самае прыкладна мусіла адбывацца і тут, што нам брэсцкі район нам не трэба, Кобрынскі. Кобрынскі перфект, то наша. Ось, ну, зноўку ж усё гэта вельмі смешна. Тут НАТО в Украіну не тое, што войскі дапамогу нават адправіць не могуць, а тут па патрабаванню нейкай там самапрагалошанай беларускай апазіцыі войскі НАТО раптам мусіць увайсці ў Кобрынскі раён і бараніць яго ад нападаў Лукашэнкі. Ну, інакш як гэта кажуць, такім, ну, тут як і з тымі прыславутымі 4 пазіцыямі, якія ёсць на мапе, там дзесьці ў Лукашэнкі. Ось, прыкладна так гэта ўсё і адбывалася. То бишь, такая все мерапрыемства такое досыць паказовае, ось, дзе Лукашенко царь, і ўсе яму там слухаюцца яго і павінуюцца яму, а ён ім распавядае, як там яны адбівалі атакі беспілотнікаў пры адсутнасці беспілотнікаў, і як не далі беларускай апазіцыі прагаласіць нейкую незалежнасць Кобрынскага раёну і запрасіць туды. Я нават не магу, я на ржаку прабіваю, я нават калі папросту пра гэта распавядаю. Прагаласіць у Кобрынскім раёне нейкую незалежнасць і запрасіць туды войскі НАТО для абароны гэтай самай незалежнасці. Ось. І яшчэ больш гэта смешна стала мне. На гэтым тыдні я прачытаў навіну адну з Беларусі, і гэта цалкам, што на больш нізкім узроўні пачынае працаваць гэтак жа, як на высокім узроўні. Там аднаго участковага пасадзілі на 3 гады. Скажуць, ну, як так? Менты ж, яны ж все ж быццам бы там за Лукашэнку. Ось, але пасадзілі яго за 3 гады па досыць такім цікавым артыкуле. А артыкул быў такім, што ён падвышаў сваю эфектыўнасць шляхам стварэння неіснуючых справаў. Карацей кажучы, ён, каб падвышаць сваю эфектыўнасць, складаў пратаколы на людзей, браў прозвішчы і імёны людзей з ягонага участку, складаў на іх пратаколы, без іх, зразумела ж, ведання, складаў на іх пратаколы, потым па гэтых жа пратаколах, зноўку ж без ведання людзей, фігурантаў гэтых пратаколаў, ён праводзіў з імі тлумачальныя размовы, ось, выносіў ім там гэтыя папярэджанні і паспяхова справу закрываў. І тым самым падвышаў эфектыўнасць уласнай працы, фіктыўную эфектыўнасць уласнай працы па раскрытых і выкананых справах. Ось, дзесьці гэта ўсё выплыла, і такі прадпрымальны участковы на 3 гады паехаў у турму. Ось. І гэта вельмі адлюстроўвае тое, што адбываецца у Беларусі на больш высокім узроўні. Калі Лукашенко, той жа все гэтыя ягоныя міністры, там той жа Церцель, гэты кіраўнік КДБ, ствараюць гэтыя самыя беспілотнікі, якія быццам бы там мелі ляцець з тэрыторыі Літвы, але мы папярэдзілі. Ось, той жа захоп улады ў Кобрынскім чамусьці раёне і запрашэнне туды войскаў НАТО. Таксама мы ўсё прадбачылі і ўсё папярэдзілі. То бишь, все, што не адбываецца, мы ўсё папярэджваем. І такая ж фіктыўная
праца адбываецца. Тое, што рабіў участковы на сваім такім участковым узроўні, тое ж самае адбываецца на ўзроўні міністэрстваў і нават прэзідэнта. Таму смешна, але і сумна. Так, ох, хітрыя літоўцы, але в них нічога не выйшла. Ну, зразумела ж, не выйшла, калі Церцель бярэцца за справу, гэта ж генерал КДБ, там, ці якое там яго званне, палкоўнік, падпалкоўнік. Ось, таму бессэнсоўна гэта ўсё. Толькі 150 джипаў, як у Кадафі, толькі так. Інакш увогуле нічога не атрымаецца. Атакі беспілотнікаў, мабыць, Лукашенко асабіста відбіваў. Ну, не выключна. Калі там, мабыць, узнагароду каму-небудзь там выпіша за беспілотнае збіццё беспілотнікаў, што-нибудь такое придумае там і зробіць там узнагароду ці там грамату пачётную якую-небудзь. Ось, ну, такая... Всё гэта было б яшчэ больш смешна, калі б не было так сумна. Таму што большасць людзей, ну, не большасць, а, скажем так, пэўная частка, і не выключна, што, мабыць, і не большая частка з жыхароў Беларусі могуць гэта ўсё ўспрымаць сапраўды не так, як я, ось там, што я нават распавесці гэта там не заржаўшы, я не магу, а ось для іх гэта яны там на сур'ёзных шчах гэта ўсё ўспрымаюць, слухаюць і ківаюць у свае, кажуць, блакітныя экраны. Ось, таму вось так. Вось такія справы адбываліся на гэтым тыдні. Прынамсі, гэта тое, што вось так мне патрапіла ў поле майго зору. Ось таму, в прынцыпе, на гэтым у мяне ўсё. Калі ёсць якія-небудзь пытанні, літаральна вось некалькі хвілінак яшчэ у вас ёсць, каб іх задаць, мабыць, там якія-небудзь тэмы вы хацелі б абмеркаваць. Не абавязкова там нейкія такія, якія адбыліся. Мабыць, прапанаваць нейкую тэму на абмеркаванне на наступны стрым. Бо калі там не будзе ніякіх там класных навінаў, там Кітай не нападзе там на Тайвань ці яшчэ што-небудзь, там Ізраіль што-небудзь не ўчыніць там з Іракам. Ну, хто яго ведае, якія тут могуць быць навіны. Ось, таму прапаноўвайце свае тэмы, мы іх абмяркуем. Да таго ж заклікайце сваіх там знаёмых, блізкіх і гэтак далей, сяброў таксама далучацца да эфіру, калі вы лічыце, што тут штосьці цікавае ўвогуле адбываецца і карыснае. Не нейкае тут марнатраўства перад 3 гледачамі тут адбываецца. Таму далучайцеся да таго, каб эфіры станавіліся цікавейшымі, бо і ад вас гэта таксама залежыць. Ну, зразумела ж ад мяне, таму што я гэта эфіры па сутнасці веду. Але чым больш, скажем так, людзей глядзіць, тым больш меркаванняў мы можам пачуць, тым больш поглядаў на тую ці іншую сітуацыю з розных кутоў гледжання. Больш аб'ектыўна тыя ці іншыя навіны мы зможам разглядаць. Наскільки в Білорусі багато було вати, коли ви там жили? Та там я жив у ваті. Ти попросту так, ну, ти живеш у ваті. Живеш у ваті. Це життя у Білорусі. Як белорусы ставіліся да рашкі до 24-го? Я могу сказаць толькі до 21-го, потому что потым мяне там раптоўна не стала. Да ніхто там не ставіўся да Расіі як да ворага. Раздражнялі толькі гэтыя русакі, якія там на сваіх гэтых машынах, на сваіх джипах ганялі па кальцавой. Нягледзячы на тое, што там камеры стаяць, але ім все роўна, тому што ты ж не надашлеш гэта фото з камеры кантролю хуткасці ў Расіі. Ніхто туды не адсылаў. Таму яны ганялі, і мяне як вадзіцеля раздражнялі вельмі. Ось.
А в школе вас вчили на расійскай ці беларускай? Ну, я вучыўся большую частку на расейскай. Калі я 2 гады вучыўся ў вёсцы, гэта другі, трэці клас, там выкладанне было па-беларуску. Ось, потому што я памятаю, што матэматыка мне было складана ў 4 клас павяртацца, таму што матэматычныя тэрміны, я большасць з іх ужо ведаў як па-беларуску. І я не мог, ну, прынамсі, час у мяне пэўны пайшоў на тое, каб перакласці гэта ўсё з беларускай на расейскую і пачаць разумець тыя матэматычныя тэрміны, якія былі першапачаткова мной вывучаны па-беларуску. Вось, а цалкам беларускія школы не былі нейкім такім тым, хто шукаў. Гэта зараз ось там у 20-х пачалі там шукаць і садкі беларускія і так далей. Але в 90-х такога, ну, калі я вучыўся, 90-х такога не было. Так, іх багата взагалі ездзіла ў Беларусь. Так, там же ж казіно, асабіста калі ў Расіі забаранілі гэтае казіно, там толькі пэўны там ігорныя зоны зрабілі. У Беларусі то казіно працавалі, там у гатэлях працавалі казіно. Так, асобнымі будынкамі. Я працаваў у 2 казіно, скажу, я дылерам працаваў у 2 казіно. Таму я ведаю, што русачкі досыць часта. Ну, навошта ім ехаць там з Масквы ў Краснодар, напрыклад, там, калі можна было б з Масквы за 1,5 гадзіны на самалёце прилетець у Мінск, у тое ж самае казіно. Навошта там ляцець у Краснодар? Колькі там гадзін? О, вітаю Тимура Філоненка на стріме у нас. Што там, Тимур, скажы з нашым відэа лепш, калі яно з'явіцца. Ось, таму русачкоў хватала, у тых жа казіно прыязджалі русачкі пагуляць. Ну і да таго ж там увогуле было складана патрапіць у якія-небудзь так званыя аздараўляльныя цэнтры беларускія, таму што там таксама ўсё русакамі было занята. І таму менавіта зараз там, напрыклад, адпачыць у якім-небудзь аздараўляльным цэнтры у Беларусі каштуе, як з'ездзіць там у Егіпет на месяц. Ну, таму што быццам бы медыцына. Як кажуць, запыт спараджае прапанову. І калі вось русакі ездзяць там на, скажем так, на аднаўленне, на аздараўленне ў Беларусь, яны ствараюць гэты самы запыт. І таму звычайныя там беларусы не могуць ужо там за, скажем так, за копейкі ва ўласных жа аздараўляльных цэнтрах адпачываць. Таму што там кошты, што такія цэны, што за гэтую ж цэну можна паехаць у Егіпет. Я, напрыклад, калі праз нейкую арганізацыю там пасля 20-х, як пастраждалы у 20-м годзе, мяне адправілі ў Альфа-Радон, гэта лечебніца, такі цэнтр лечебны, дзесьці там у лесе знаходзіцца на поўначы. Ну, там 150 або 200 кіламетраў ад Мінску. Ну, такое досыць шикарная штука, там карацей трохразовая ежа, і там пэўныя медыцынскія працэдуры па маёй мінімальнай стаўцы. Ось мінімальна там каштаваў моя поездка туды на 2 тыдні, і потым праз дакументы, якія там я падпісваў, я зразумеў, што гэта каштавала там 7400 беларускіх рублёў. На той момант гэта было амаль што 2500 даляраў. Я думаю, дайце мне гэта 2500 даляраў, я замест з гэтых 2 тыдняў у Альфа-Радоне ў гэтым лесе з камарамі, я лепш за 2500 я злетаю ў Егіпет на месяц, напрыклад. І я прыеду адтуль нават без гэтых там медыцынскіх працэдур, якімі там рабілі, я прыеду значна больш задаволеным, чым з гэтага Альфа-Радону. Ось. Таму каштуе там все досыць касмічна. Ось. Так, вітаємо. Не дилер, а дилер казино. Ну, круп'є, кажучи іншою мовою.
Ось карты, рулетка, все гэта умею. Так, ось у аўторак выйдзе наша відэа з Цімурам. Прынамсі, Цімур так мяркуе. Так, ну це як в нас Крим був, туди було приїжджаєш, враження таке, що в рашку попав. У нас теж є радонові ванни. І загорівши. Ну так. Ну, радонові ванни, ну там некоторі лікарі потім мені казали, ну, якби, який сенс, коли, ну, скажімо, територія Білорусі і певна частка території України, вони і так знаходяться під радіаційним фоном від того самого Чорнобиля, до речі, і не так літерально позавчора було там, скільки, 30 років вже? 30. Ні, 28. 30. Ні, не 28, 38. 30, мне амаль што 40, я на 2 гады раней быў, чым Чорнобыль. Таму кажуць, што там гэтыя дозы радыацыі, якія там нават у гэтых радонавых ваннах, яны і не патрэбныя, таму што і так беларусы, знаходзячыся ў Беларусі, так ці інакш пэўную долю радыацыі адхопліваюць. Так, мы калі ў школе в скаутскому клубе у походе в Крым ходили, то один раз мы хавали украинский прапор. Я быў у Крыму апошні раз у 91-м годзе. Апошні раз. Да гэтага я яшчэ там разы 3 ці 4 быў. Я не памятаю, колькі дакладна разоў мяне вазілі ў Крым, 5 ці 6 ці 4. Я, ну, тыя гады не настолькі добра яшчэ ў мяне у памяці адклаліся, але памятаю, што як толькі я пачаў хадзіць, мяне пачалі кожны жнівень вазіць у Крым. Там ёсць фоткі дзіцячыя там з Крыму. Ось апошняе 91 год, я памятаю. Тому што ў 92-м ужо не ездзілі мы ў Крым. Была ўжо іншая дзяржава. Таму так сталася, што больш я ў Крыму не быў. Але не выключаю, што яшчэ патраплю, мабыць, у Крым. І, мабыць, нават не ў якасці турыста. Я в Криму був один раз, і мені там не сподобалось. Я був в санаторії, і навколо мені були орки. Так, я в Криму не була, але в мене батька з Джанкою. А мені на Азовське возили. Я на Азовському не був морі. Там, але були люди, які там були і кажуть, що там таке море цікаве, що ти можеш істи там 30 метрів, ти можеш істи у море. Істи, а там буде по колено. І там поплаваць там трэба ўвогуле там невядома куды заходзіць. Ну, зноўку ж я перакананы, што гэта у некаторых месцах так, ты там умоўна кажучы, заебешся ісці, каб паплаваць. Ну, але ж караблі ж там ходзіць неяк там. Я не думаю, што там все так дрэнна. Дарэчы, якраз праз TikTok неяк выскочила мне відэа про ось гэтае Азовскае море. Ці як яно? Азовскае. Ось якое... не, там про Каспійскае. Там про Каспійскае было. Про Каспійскае море, якое акрамя як па складзе, там по салёнасці вады і гэтак далей, што яно як бы море, толькі па гэтых параметрах. Па ўсіх астатніх параметрах Каспійскае море, яно возера. Ось, таму што яно не мае там спалучэння з сусветным акіянам і гэтак далей. Але па складзе вады, салёнасці вады яно море, а па ўсім астатнім яно акіян. Таму бачыце, TikTok, кожны з TikToku можа браць карысную інфармацыю, а хтосьці, дзякуючы TikToku, дэградуе. Ось. Так, ну, бачу, што
прынцыпе, новых пытанняў няма, тэмаў няма, таму не забываем напісаць каментар мінімум з 7 слоў, бо гэта патрабуюць алгарытму Ютуба, праціснуць падабаечкі, ну і, канешне ж, распаўсюдзіць гэта сярод сваіх знаёмых, блізкіх, друзей і гэтак далей, калі вы лічыце, што тое, што абмяркоўваецца тут, варта таго, каб пашырацца, каб як мага больш людзей пра гэта дазнаваліся і гэтак далей. І як мага больш людзей прыходзіла на эфіры, пісала пытанні, і мы пад рознымі кутамі разглядалі тыя пытанні, якія падымаюцца. Таму дзякуй за тое, што патрацілі гэты час на гэты час свайго выходнага дня, патрацілі на размову са мной. Дзякую вам яшчэ раз, чакаю праз тыдзень. Слава Украіне і жыве Беларусь!